пазнаёміць вас з таямніцамі і цудамі прыдзвінскай зямлі. А для гэтага адпраўляемся ў вандроўку, каб пабачыць хараство зямлі віцебскай. І першым нас вітае Полацкі раён. Добрый день, Витебск! Добрый день, Славянский базар! Вас вітае Полацк! Шаноўныя сябры, прапануем вашай увазе прэзентацыю брэндаў святаў нашага рэгіёну з народнай скарбонкі Полаччыны. У рамках свята конкурсу няма смачней вадзіцы, чым з роднай крыніцы. Паважаныя сябры, сустракайце Полаччыну! Ёсць на Полаччыне чароўная крыніца, выток чысцейшай вады, сілы, мудрасці. Яна дае пачатак жыццёваму колу, ежу для цела і душы. Струменіцца яна іскрыстым патокам свежасці і прыгажосці каля вялікага жытнёвага поля. Кажуць, калі напіцца з гэтай крыніцы, можна спазнаць сутнасць быцця, сэнс чалавечага існавання. Дзе ж шукаць гэту цудадзейную крыніцу? Як знайсці яе? Ідзі да людзей, яны падкажуць. Так пачалося цікавае, смачнае падарожжа Надзейкі, якая задумала адшукаць загадкавы выток у Полацкім раёне. Сябры, завітаем у вёску Гараны на вясковыя агледзіны. Можа, там ёсць крыніца, ды незвычайная вадзіца. Дзень добры, сябры даражэнькія, сталыя і маленькія. Низкий поклон вам, люди добрые, рады сустракать добрым словом витать. Милости просим до нас на вясковые оглядины. Калі патрэбна каго сасватаць, даць у прыданае лапаць, жаніхоў патрэсці ці смачна паесці. Вам до нас, бо мы сваты святочки, пригожие, як цвяточки. У мяне нявест цэлы воз, каб хто куды звёз. А женихи, як волоты, одно золото. А что маешь за невестами? Прыданае, усё жыццё сабіранае. Дзяўчаткі, сундукі адчыніце, ды багацце пакажыце. Жаніхоў сустракаем хлебам незвычайным, гаранскім на кленовых лісцях па старадаўнім рэцэпце. Хто хлеб паспрабуе, той нявесту аблюбуе. А жаніхі не дурныя, не касыя, не крывыя. Женихи дужие, спрытные, сверху снизу колоритные. Хлопцы, давай силу моц показывай. развіталіся. Заручылі Марыю ды Фядота. Прыязджайце да нас у суботу. На вяселлі усім рады, а на хрэсьбіны прыязджайце да нас на каляды. Ой, якія ж вясёлыя агледзіны! А людзі, якія тут добразычлівыя і ветлівыя, мне так спадабалася. Але ж не знайшла я тут сваёй крыніцы ды незвычайнай вадзіцы. А завітаю-ка я у вёску Багатырская на калядны разгуляй. Можа, там пашчасціць? На вараным канечку, на вараным канечку, каляда, каляда. У пісаным вазочку, у пісаным вазочку, каляда, каляда. Едзе, едзе калядка, едзе, едзе калядка, каляда, каляда. Добрый день, люди добрые! У нас на калядным разгуляе гурты з рознага краю, з-пад самага краю. Ідуць ад пана года кругом света аж да пана лета. Самі ідуць, казу вядуць, прылады калядныя нясуць. Бачым, нажабравалі вы вялізны мех, але ж пабачыць вашу казу нам не грэх. Каза наша не простая, з полацкага краю. Прывезлі яе з багатырскага разгуляю. Ну-ка, козачка, павярніся, добрым людзям пакланіся. А ці дойная яна ў цябе, а ці плодная? А каб ты, бабка, так даілася і пладзілася, як моя каза. Па тры гарцы малака даець і па чацвёра казлянят у год выводзіць. А ну, каза, патанцуй! Го-го-го, коза, го-го-го, шера, дзе рожкі дзела, на соль праела. Го-го-го, коза, го-го-го, шера, дзе коза ходзіць, там жыта родзіць. Го-го-го, коза. Ой, дайце маёй казе сала, каб яна устала. На кожны ражок павесьце піражок. Дам я вам пачастункі, багатырскія цыбрыкі. Блюдо этнічнае і эканамічнае, для нашага краю сімвалічнае. За гэты цыбрык, каб у хлеве стаяў бык, на полі кароўка, а ў хаце абноўка. А за тое, што далі немала, каб свіняк дзверы выстаўляла. Каб у вашай хаце было густа, а ў кішэнях капуста. Здаровы бывайце, праз год нас чакайце. Ішла свинья по ляду, ішла свинья по ляду, каляда, каляда. Рассыпала лебяду, рассыпала лебяду, каляда, каляда. Ой, якія ж смачныя гэтыя цыбрыкі багатырскія! А назва якая цікавая, адразу запамінаецца. Але нельга губляць ні хвіліны. Нас чакаюць цешчыны зборы па-палатоўскі. Можа, там вадзіцу адшукаю? Хутчэй! Як у нас на палаце лепшых цешчу і зяця выбіралі, блінамі лагата частавалі. Цешча зяця умасливала, говорила: «Счастлива я!» А зятек тещу хвалил, на руках носил. У Витебск лепшие теща и зять приехали себе показать. Зятем сварыся, тады за парог цягніся. Без гаспадара гумно плача, без гаспадыні хата, а без цешчы ўсё жыццё небагата. Усе мужики з адной мукі, а мой зятёк золата. Бойся быка спераду, коня сзаду, а тещу с усіх чатырох бакоў. Добрый день! Сядь на порог, доставай теще пирог. Зяцёк даражэнькі, ёсць у мяне для цябе асаблівая смаката, палатоўская лагада. Што, наеўся ты бліноў? Насянчы-ка, мілы дроў. Раптам я зусім схуднеў. Можа, трошкі захварэў? Еш у волю, каб тады быў работнік хоць куды. Не магу я з крэсла ўстаць, легчы б мне ды паляжаць. Дзень пры дні лапоча ў полі, не сціхае трактар. Цешчы маю і вам прызнацца, гэтакі ж характар. Мне зяцёк купіў дзіро, зубы каб блішчэлі. Цераз месяц у мяне ўсяго два тырчэлі. Я табою, моя цешча, дужа ганаруся. Калі кіне мяне жонка, дык з табой жанюся. Ох уж гэтыя цешчыны зборы! Дзякуй, дзякуй! Наеліся мы ладаты, а зараз пойдзем туды, дзе людзі святкуюць завозерскую беразуху. Можа, там мяне крыніца чакае. Даўно гэта было. Жыў у Завозер'і пан Казімір. Ведаў ён пра прыгажосць і карысць бярозкі. Дрэва давала сілу, моц, дапамагала ад хвароб. Таму, калі ў каго нараджалася дзіцяці, пан загадваў пасадзіць каля хаты бярозкі, абярэг, каб нячыстая сіла не заходзіла. Шлі гады, раслі дзеткі, уздымаліся прыгажунькі бярозкі. Славится бярозкамі завозерскі наш край. Свята беразухі, Віцебск, сустракай! Нашы продкі вельмі шанавалі бялявае дрэўца, а ўсё таму, што яно душу ачышчае, хваробу выганяе. Малых павучае, крык суцішае, смагу уталяе, энергіяй напаўняе. Раней здзейснялі такі абрад. Бярозавым дубчыкам праходзіліся па членам сям'і і жывёлам, каб усе былі здаровыя, моцныя. Усіх частавалі так званай бярозавай кашай. Каб не хварэлі, каб слухаліся, каб здаровыя былі. А бярозавыя венікі прывозяць к нам на беразуху з усіх куточкаў Полаччыны. Тут і венік велікан, венік абярэг, венік забава, венік прыбіральнік. Але самы смачны на свеце бярозавы квас. Будзе сёння ў нас гулянка, бо да квасу ёсць сялянка. Паспрабуйце рэцэпт, ацэніце імпэт. Будзем гаспадыньку бярозку вітаць, яе прыгажосць услаўляць. На табе, бярозынька, салаўі пяюць, вакол цябе, бярозынька, дзяўчаты карагоды вядуць. Будзем бярозку завіваць, карагод сустракаць. Вось яна якая, бярозка завозерская, карысная, прыгожая, зялёная ты цудоўная. А вы, госцікі, свята нашу беразуху не забывайце, бярозку любіце і да нас у Завозер'е прыязджайце. Ой, закранулі сэрца завозерскія бярозкі. Да спадобы прыйшоўся бярозавы квас, але ж яго робяць не з крынічнай вады, а з бярозавага соку. Таму трапім далей, на Юр'е, а Юр'е рана ўстае і людзям шчасцейка дае. Юр'я, вставай рана, Юр'я, вставай рана. Юр'я, мыйся бела, Юр'я, мыйся бела. Юр'я, возьми ключи, Юр'я, возьми ключи. коней, хадзі каля рэчак, мей 100 авечак. Хадзі каля ляда, мей 100 цялятак. Хадзі каля нівак, мей 100 свінак. Карагод, карагод, мы цябе наражаем. Ой, венца, венца, зялёна бярвенца. Ой, венца, венца, зялёна бярвенца. Цябе наражаем, Бога праслаўляем. Ой, венца, венца, зялёна бярвенца. Ой, венца, венца, зялёна бярвенца. Бога праслаўляем, Юрія звялічаем. Ой, венца, венца, зялёна бярвенца. Ой, венца, венца, зялёна бярвенца. Дзякую, мае валачобнікі. Вось вам гасцінца. Таўчонікі з макам ды рыбнае шчаўе. А прыгатавана яно па старадаўняму рэцэпту з фальварку ў Варонецкай воласці. А пойдзем з намі далей, людзей віншаваць да песні спяваць. А чаму і не? Вось і добра. Юр'я, пусці расу, Юр'я, пусці расу. Юр'я, мядоваю, Юр'я, мядоваю. Юр'я, пусці траву, Ой, дзякуй юр'еўскім валачобнікам, вялікі дзякуй. Столькі страў цікавых паспрабавалі. Але вы бачылі тут маю крыніцу? Не, не відаць было. Напэўна, яна чакае нас далей. А завітаем-ка мы на зялёнкаўскія Кузьмінкі! Скавалі браты Кузьма і Дзям'ян першы плуг на зямлі. Запрэглі яны ў плуг цмока лютага, што вёскі ў страху трымаў, людзей пажыраў. І прараўлі на ім баразну доўгую аж да мора. Піў, піў цмок ваду з мора, пакуль і не лопнуў. Такім чынам браты Кузьма і Дзям'ян уратавалі людзей ад цмока лютага. І з таго часу у іх гонар пачалі ладзіць свята Кузьмінкі, якое і сёння адбываецца ў Зялёнцы. Дзякуем Кузьму Дзям'яну за тое, што ўсходзіць сонейка не рана, што восеньскі лісток саслаў родны куток, што прыйдзе Кузьма з цвіком, Нікола з мастом. Дык зладзім жа Кузьмінкі, па восені памінкі. На Полаччыне ў аграгарадку Зялёнка мясцовыя жыхары па-ранейшаму памятаюць яго і шануюць традыцыі сваёй мясцовасці. Для вячорак вырабляюць саламянае пудзіла Кузьмы Дзям'яна і гуляюць жартоўнае вяселле, ладзяць гульні цалавальнікі і забаўляюцца лоўляй курэй. Сардэчна запрашаем! А пасля вячорак саламянае пудзіла растрасалі, на саломе скакалі і казалі восені «Бывай!», а сястрыцы Зімачцы сардэчна запрашаем. Каб Кузьме сытому быць, яго трэба накарміць. Кузьма Дзям'ян, кашнік ды куратнік. Абвяшчаем курыныя імяніны. Сустракайце, Кузьмінавы ламоцікі. Запрашаем у Зялёнку. Дзякуй Кузьме Дзям'яну за ламоцікі і за навуку. Я столькі новага даведалася. Але і тут няма маёй крыніцы. Трэба крочыць далей. Нас чакае фарынаўская марка. Увага ўсім! Вітаем вас на імідж-шоу «Фарынаўская марка». Свята, якое аб'ядноўвае традыцыі і сучаснасць. Дае магчымасць праявіць сябе нават самым маленькім жыхарам пасёлка і адчуць усеагульнае яднанне. Творчае дэфіле ад удзельнікаў мерапрыемства. Сустракаем! Удзельнікі мультыспартыўнага велаквеста «Велакарнавал па-фарынаўскі». Удзельнікі парада калясак «Мамы ў трендзе». Пераможцы конкурсаў «Міс Дюймовачка», талент-шоу «Залаты голас Фарынава» і «Віват Аўталедзі». Лепшыя прадстаўніцы жаночай паловы упэўнена займаюць лідзіруючыя пазіцыі. Удзельнікі крэатыўнага спаборніцтва «Гонкі на выжыванне». Прэзентуем арыгінальную мясцовую страву «Фарынаўскія пернікі». Імідж-шоу «Фарынаўская марка». Мы трымаем марку. Так, сапраўды, бачылі, бачылі, трымаюць фарынаўцы марку. Людзі тут спартовыя, творчыя і вясёлыя, канешне. Але і тут няма маёй крыйцы. Усё ніяк не магу знайсці. Што ж гэта рабіць? Можа, мне трэба да вады бліжэй быць? Так, сапраўды, завітаем-ка мы на свята «Звіні хваля азёрная» у вёску Азіна. На Полачыне ёсць маляўнічае возера Белае. У яго ўпадае 7 крыніц з празрыстай чыстай вадой. Дно яго глыбокае, выслана пяском і ілам, а берагі звілістыя, з залівамі і паўвыспамі. Менавіта сюды перабралася я, рэдкая, незвычайная рыбка сялява, занесеная ў чырвоную кнігу. Я і сёння бясцэнны дар для людзей. Ёсць у мяне азёрны абаронца і памочнік. Кожны год разам з ім мы збіраем народ каля возера Белае, каб атрымаць асалоду ад прыроды і воднай прыгажосці. Вас вітае «Звіні хваля азёрная», свята летняга адпачынку ля вады і прыемных уражанняў для ўсёй сям'і. Нельга уявіць вёску Азіна без прыгожага белага возера, а белае возера без мяне, мудрага рака і вельмі рэдкай рыбкі пад назвай сялява. Наведванне нашага свята дасць вам магчымасць на свае вочы ўбачыць і паўдзельнічаць у чэмпіянаце па лоўлі ракаў рукамі. Экалогію не парушаем, мы потым ракаў у ваду адпускаем. Вы зможаце памерацца сіламі ў гонках на катамаранах Формула-1 па-азінскі, атрымаць асалоду ад самай смачнай рыбнай юшкі па-азінскі, прыгатаванай удзельнікамі онлайн-конкурсу кухавараў. Іскрыцца ў місцы духмяная, рыбная, нібы маляваная, юшка з кропам і пятрушкай, з круглым перчыкам, з лаўрушкай. Юшка, якая збліжае і душу сонцам сагравае. Мы зрабілі гэту справу, паспрабуйце нашу страву. Звіні хваля азёрная, гэта магчымасць стаць бліжэй да прыроды. І паказаць ва ўсёй красе наш гонар, шчодрае, магутнае і гасціннае Белае возера. ні крынічная. Ой, напэўна ж, я адна не спраўлюся, не знайду сваю крыніцу. О, зразумела, трэба нам усім разам шукаць талакой у кушліках. Эй вы, госці, спадары, падыходзьце ўсе сюды. З раніцы народ шуміць, патрабуе весяліць. Ураджайнае, паважанае, агароднае і проста народнае свята Кушлікоўскія талокі. Манька, глянь-ка, у нас бульба на бугре уродила по голове. Ганна, ты что ваша? У нас в низине по корзине. Ой, а у нас земля тлусна, и выросла добрая капуста. А что ваша капуста? Съел и стало пусто. А у нас огурки, якія садили на Пахома, брали мехами. Бабоньки, досыць хваліцца. Няхай галоўны распарадчык свята сам пан Куш ацэньвае ураджай. Трэба разам весяліцца, ураджаем пахваліцца. Бачу, кожнаму из вас ёсць чым сёння ганарыцца. Капустныя хрусткі, парасячыя скокі, запасы на зіму ва ўсе бокі. Разам з пані Талакой не пойдзем мы на супакой. Пачастуем крупянымі блінамі, паспрабуйце смакату разам з намі. Славім сельскую працу і новы ураджай. Будзе хлеб, будзе песня. Талакой працавалі, талакой і адпачываць будзем. Маці з бацькам, баба з дзедам, сястра з братам, ты з суседам, кум з кумою, сваякі, сябры, сваточкі, землякі. Сама замарылася, талака, праца працавітая жадае, добра добрабыту нам талака, талачылася, талака, сама замарылася, талака, нас у госці запрасіла, талака, толькі разам гэта сіла. Сябры, зразумела я, што шукала. Не вадзіца гэта чароўная. Вось яна, наша невычэрпная крыніца народныя традыцыі Полаччыны. У іх вопыт і мудрасць пакаленняў, памяць продкаў, абярэг для тых, хто зараз жыве, і запаведзі для будучых нашчадкаў. Пакуль мы захоўваем магутную сілу крыніцы, жылі, жывем і жыць будзем, таму што няма смачней вадзіцы, чым з роднай